Рады вітаць гэта рубарка беларуская мова і я андрусь є вядучы словы аб якіх пойдзе гаворка сёння незвычайны там што ўзніклі яны асаблівым спосабам Цікавая з'ява словатварэння гука пераайманню глядзіце і слухайте ну что это за спосаб часаам дае назву словам той гук які ўтвараецца пры нейкім дзеяні яскравы прыклад слова чвік снуе гіпотэза што гэтае слово ўтварылася менавіта пад уздзеяннем таго гуку які чуецца калі забіваюць прадмет у дошку цвік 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 цік і гэта дало назву прадмету самому адна з пачатку два стагоддзя нам вядома слова гвозст якое абазначала драўляны цвіт і было абазначэнне для прылаы якая набітая цвікамі гва доўка гэта булава канец якой быў у как раз таки набіты цвікамі я ўпоўнены што гэтая завалка знаёмая кожнаму з дзяцінства слова бурбалка мука пераймальна паходжання але прынята лічыць што беларускую мову яно прыйшло з літоўскай мовы хаця гэта пытанне спрэчна яно магло цалкам самастойна ўтварыцца ў славянскіх мовах тым больш што ў беларускай мове ёсць шмат і слоўбурбулець, напрыклад, яое абазначае моцна кіпець. Я ўпэўнены, што ўсе у малым узросце спрабавалі рабіць бурбалкі самастойна. А рэлій для мяне таксама частка дзяцінства, другая іх назвагушкалка. Хто з нас у дзяцінстве не любіў гушкацца? Гэта, напэўна, адзін з самых любімых заняткаў дзяцей. Слова гушкалка ўтварылася ад словагушкаць этымолагі лічаць, што гэтае слово гука пераймальнага паходжання. Гушкалка яшчэ мела такое сваё абліччае як гушканка. Аўторусскім слоніку зафіксавана слова гуталька. Менавіта так у старажытныя часы на палесе называлі і гэтую забаву, і люльку для калыхання дзіцяці. А пра якія словы менавіта вам хацелася б даведацца болей сынайзе лісты на электронную скрыню утра сабака оенте кропка бай і чакайце сустрэчу ў наступны чацвер бывайце на